Сабака ў горы пасівеў, нікому ў вочы не глядзеў, нацпачування не шукаў, бо меў адмеціну шакал, ды ўсё ж, абпалены таўром, ён вартаваў забраны дом, забраны двор, забраны сад, магілы продкаў ля прысад. Бо ўлезе брудная свіння, клады разрые сярод дня, каб потым рохкаць і пішчаць, а продкі вашыя маўчаць, ці ж, можа, мову адняло, яе ў вас і не было. Ён вартаваў забраны дом, ды ўжо не быў гаспадаром. Адно было яго душа, нібы дзяржаўная мяжа паміж чужынцамі ды ім, сабакам ды шаленствам злым, а свінні рохкалі вакол, лычамі разрывалі дол і крылі матамі князёў, што так глыбока пад зямлёй іх прах хаваюць плывуны ад бога, чорта, сатаны. Ды дзе ж той бог, калі свіння, нібы карыта сярод дня, труну цягае па кладах ды топча капытамі прах? А ўночы прывіды плылі. Яны былі, яны жылі, і ўночы жудасна хтось выў, Алесь Гарун сабакам быў.